Усім прывітанне, гэта экстраны выпуск музычнай рубрыкі такога вы не чулі з варшаўскай студыі Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава і сёння побач са мной музыкі гурта разбітае сэрца пацана Дзяніс Тарасенка і Павел Гарадніцкі. Ура! Ура, прывітанне. Радая Прывітанне, вітаць Маша. і 100 гадоў не бачыла. Взаемна. Ну. Взаемна. Рады таксама. Ну, я яшчэ нагадаю, што хлопцы зараз маюць гастролі, такія сур'ёзныя, поўным гуртом, поўным складам яны зараз калясяць па Польшчы, розныя гарады. Вы катаеце новы альбом? Катаем новый альбом и так само играем старые добрые хиты, которые уже... Но без іх нікуды, Ну, это ж так. зразумела. Давайте пра новы альбом. Па-першае, віншую. 3 гады стараліся і нарэшце вось нарадзілі. У апошні дзень лета ён выйшаў. Ашушэнне. Ощущение. Вы напісалі ці распавялі ўжо, што гэты альбом гэта пра тое, што вы перажылі, перажывалі, перажываеце, так? И будем переживать. І будзеце перажываць. Давайте крыху падрабязней пра ягоныя унутраныя. Ну, гэта альбом рэфлексія, да, на падзеі, якія адбываліся цягам 2 гадоў з намі. То бок гэта і лірычны бок, і каханне, і тыя жнівеньскія падзеі таксама знайшлі адлюстраванне ў альбоме. У такіх песнях, як «Бег», «Шэры квадрат», і ў песні «Ашчушчэнне», якая дала назву альбому, але не ўвайшла ў альбом. А чаму вы вырашылі ўсё ж не ўключаць? Это не мы вырашили не уключать. не наши. А хто? Да, это... Короче, Ну ладно, не расказвайце. Давайте тады спяваць. давайте. Што будзе гучаць? А вось якраз і спяем песню з новага альбома, яка называецца «Серы квадрат». Пагналі. Серенький квадратик ровным слоем лег. На сегодня хватит, сделал все, что мог. Ну а что стараться, нету толку ведь. Завтра новой краской мне опять все это заново тереть. В сером квадрате спрашиваю слова те, что не берут ни краска, ни лак. Эти 2 слова злая крамола и на конце восклицательный знак. Я супрематизм с детства уважал. Множились квадраты, и вот день настал. Серенький квадратик на меня упал. Все адьос приплыли, и последнее, что в жизни прочитал. В сером квадрате спрачу слова те, что не берут ни краска, ни лак. Эти 2 слова злая крамола и на конце восклицательный знак. В сером квадрате спрашиваю слова те, что не берут ни краска, ни лак. Ж, И, В, Е, Б, Е, Л, А, Р, У, С, мягкий и восклицательный знак. В сером квадрате спрашиваю слова те, что не берут ни краска, ни лак. Ж, И, В, Е, Б, Е, Л, А, Р, У,
С, мягкий и восклицательный знак. Оу, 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 Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Гурт РСП уласнай персонай сёння у нас у эфіры. Частка гурта у Мінску. Не, частка гурта зараз аб'ядналася з намі дзеля нашых гастроляў. Вось мы іх выцягнулі, прывезлі з Менску. Зараз усе разам у класічным складзе. Ну, але частка гурта ўсё адно ёсць у Мінску, а вы ў Кіеве. Але гэта недакладна. Гэта не дакладна. Да, ўсё можа змяніцца, тут літаральна ўсё мяняецца кожны дзень. Ну так, і, у нас ж. так. І тое, што яны вернуцца, гэта яшчэ не аксіома. Привезли мы их з Мінску. Так. А куды мы іх адвязем? Везем. Якім, дарэчы, тут? Ну так, там же ж доўга ўсе прасядзелі, правда? Канешне, глыток свабоды, глыток іншага асяродку, і гэта цудоўна, што ўсе ёсць такая магчымасць, знайшлася такая магчымасць іх адтуль прывезці сюды. Мгм. Вось. Ну, вам зараз патрэбна шмат рэпетаваць, я так разумею, таму што вы ж колькі разам не гралі, ці вы там неяк па зуме? Не, мы рэпетавалі, хлопцы прыехалі ў Кіеве, былі рэпетыцыі у Ірпені. Потым перад канцэртам у Кракаве мы таксама зрабілі рэпетыцыю. Ну, вы ведаеце, такая дзіўная штука, можа быць, гэта ўжо як бы за 15 год сумеснага існавання ўжо ў падкорцы, але тое, што мы там паўгады ні разам не выступалі, не гралі, ніякім чынам гэта не сказалася. То есть мы выйшлі на сцэну, і як быццам бы гэтай разлукі не было. Праграму новага альбома мы адрэпетавалі, а вот учора была рэпетыцыя, мы ўжо новую рабілі песню. Сама новую. Клас. Это уже Сама на, новую, да. на сама новый альбом уже як бы закид. Магчыма, мы нават сёння выканаем на канцэрце ў Варшаве. Так, і, дарэчы, хацелось бы сказаць, карыстаючыся выпадкам, што сёння у нас вялікі сольны канцэрт у клубе «Гідразагадка» ў Варшаве. Так што хто нас чуе, хто яшчэ вагаецца прыйсці, не прыйсці, так што не вагайцеся, прыходзьце. Дарэчы, вось вы ўжо некалькі канцэртаў сыгралі ў Польшы. Хто на іх прыходзіць, гэта ўсё ж беларусы, так настальгуюць прыходзячы, ці ўсё ж ёсць палякі таксама? Ну, конечно, асноўная частка гэта беларусы, нашы людзі, беларуская дыяспара. Вось, але і польскія гледачы таксама падыходзяць і цікавяцца, і ім падабаецца. Яны там мала што разумеюць, але музыка іх кранае. Музыка, да. Нас падыходзіў у лодзі паляк і сказаў, што у вас так много адсылак да музыкі 80-х. Это ж Happy Mondays, па сутнасці. Ну Вельмі так. круто. Да, тэкст ён не зразумеў, але кажа, рэспект за музыку. Як увогуле вам у Кіеве там жывецца? Ну, па-рознаму. Чым вы займаецеся, дарэчы? Тут жа ж таксама можна і ў грузчыкі пайсці, а можна і далей граць у тэатрах. То бок. Вось мы гэтым прыкладна і займаемся. Хто далей грае ў тэатрах, а хто ў грузчыках. Сумуеце па дому? Сумуем, да. Часта сніцца. Вот пазаўчора, да, былі на прэм'еры «Кураж» у Варшаве і глядзелі там сцэны з Мінску. І з вашага дому? Да, і так ностальгія накрыла. Вельмі хочацца ў Мінск, конечно. Але вельмі хочацца ў не такі Мінск, як конечно. зараз. Вельмі хочацца У той, які на кадрах там, да. У наш Мінск. У наш Мінск. Пераезд быў як бы неабходны для вас? Як вы вырашылі, што вам трэба з'язджаць? Вось той самы момант узгадайце. Ну, мы так выйшлі, калі з Жодзіна падсумавалі, сустрэліся, падсумавалі ўсе за і супраць. І перавага была за тое, каб з'язджаць, бо, па-перша, у нас 3 канцэрты, гастролькі нам не далі, мы падавалі 3 разы на канцэрты. І зразумела, што канцэртаў бы не было, а як творцам нам, як там існаваць? Трэба граць канцэрты. Ну і па-другое, яшчэ удзел у фільме «Кураж» таксама паўплываў, мы зразумелі, што за нас могуць пасля ўзяцца. Ось, так што мы так прэвентыўна з'ехалі. Ну, праведаць у разведку, у творчую рэзідэнцыю, якая трошкі зацянулася. Думалі на 2 тыдні, а тут что-то как
понеслась. Ну, Київ утульна, ну, якби утульны для вас горад, ён вас добра прыняў? Для мяне так, да. Я туды, калі першы раз прыехаў, мы з жонкай прыехалі, у 18-м годзе яна сказала: "Я хачу тут жыць". Накаркала. Ну, А я не ў Киеве жыву, я жыву пад Киевам, такі маленькі гарадочак, сатэліт Ірпень. Цудоўнае мястэчка, утульны, маленькі, зялёны, ціхі, спакойны, там так все размерана і ўсё Клас, ты побач. ведаеш, мне вось мой сябра нядаўна зусім распавядаў пра гэты гарадок, і ён там таксама жыве, і таксама з Мінску. О, потым даш Пра- кантакцік, сустрэнемся. Добра, там ёсць гамакі, я ведаю, класныя на беразе ракі. Да. І все такія разняволеныя. Там просто такой гарадочак чыл. мгм. Там все чыляць. Цудоўнае месца, вось я там жыву, побач працую, там 4 кіламетры ад хаты. Вось, і мяне, у прынцыпе, ўсё задавальняе. А ў Киеве яшчэ шмат беларусаў, таму таксама. То бок тусуешся. Ну так, я там пазнаёміўся, я і там спрабаваў з тэатрам з СКТ, таксама пазнаёміліся. Ну, неяк так адразу просто. Тебе няма часу нават Мгм. там страдаць, дэпрэсаваць, таму што Мгм. ўвесь час ты з нейкім камунікуеш, сустракаешся. Там літаральна праз тыдзень я ўжо пазнаёміўся з Валентинам Стрыкала, О, нават з так. Юрай Капланам. Мгм. Прыйшоў да яго дадому, мы нешта там абмяркоўвалі творчыя планы нават. Ось, так што, да, цікава, движуха ёсць. Я хочу нагадаць нашим слухачам, што, па-першае, у нас сёння гурт РСП у гасцях, у музычнай рубрыцы такога вы не чулі. А па-другое, хлопцы прынялі гэтае рашэнне пасля таго, як, магчыма, вы памятаеце, гэта, здаецца, быў кастрычнік, калі Не, вас это паклалі тварам. 13 лютого. Гэта люты быў, Гэта люты боже, быў. просто так все Перад днём змянілася. Святога Валентина. Так, і вас паклалі тварам, там канцэрт быў, правильно? Так, І і нас всі- усіх. І вас всіх павязалі. Мгм. Да, так шмат часу прайшло. Угу. Але так хутка, щух. Ну так. Слухайце, ну, калі вы вырашылі з'ехаць, вось што вы думалі тады рабіць з гуртом РСП са сваім? Это ж ўсё ж сама, відаць, галоўнае ў нейкім сэнсе, такая Ну, так. творчая адзінка ва вашым жыцці. Ну, мы калі з'язджалі, мы разумелі, што вось у нас запісаны альбом, ён будзе рыхтавацца. У нас ёсць час, як бы ўсё давесці да ладу, адмасцерыць яго. Ну і планавалі ўжо тур. Мы ўжо разумелі, Мгм. што трэба будзе яго прэзентаваць, і потым у Беларусі канцэртаў не будзе. Але мы, дарэчы, хочам зрабіць онлайн-канцэрт. Для сваіх. Для беларускіх беларусаў. гледачоў. І абавязкова зробім. Мгм. Вось. Ну і пісалі новыя песні з Денісам, вось нарадзіліся. Шмат? Ну, напаловину альбома ўжо ёсць. Ужо О, ёсць. класна. Мгм. Яны пра што? Зараз пачуеце. Можем Давайте. сыграць, да. Давайте, клас. Песня, я так у двухкосці называю эмігранцкай. Песня уже, якая нарадзілася ўжо ва ўкраіне, называется «Ровар». Часовой не спит, все границы снова на засов. И он за мной следит, а я ходить хотел бы без трусов. Мой фикус поливай, мой прикус вспоминай. При первой же возможности ты доллары купляй. Еду я на ровары, а в кармане доллары. Между протоколами аккуратненько лежат. Пусть меня целуют в зад, но блестят слезой глаза. Я на гэтым ровары все хочу вернуть назад, все хочу вернуть назад, все хочу вернуть назад, все хочу вернуть назад. Быть сам автоген прошибает дверы все Шенген. Милая моя, я хочу каких-то перемен, но ты с другим, увы, с налетом синевы. От
пальцаў да канечнасці і самай галавы. Еду я на ровары, а в кармане доллары. Между протоколами аккуратненько лежат. Пусть меня целуют зад, но блестят слезой глаза. Я на гэтым ровары все хочу вернуть назад. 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 Пусть меня целуют зад, но блестят слезой глаза. Я на гэтым ровары все хочу вернуть назад. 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 Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі» і такога вы дакладна не чулі, тому што гэта зусім новая песня гурта РСП «Разбітае сэрца пацана». Еду на ровары. Ровар. Ровар, просто ровар. І я сапраўды ж ніхто не чуў. Не, ніхто. Ну вот бачыце, зараз слухачы Не, Еўрарадыё ну, і пачулі. мы записали ее акустицы, Кинули выклали на на ютубчик. YouTube-канал. А, Да. ўсё ж на YouTube. У Одессе. Кто там смотрит-то ютубы? Ай, ты Ну. так думаешь? Мгм. А тым больш вас, ну, мусіш же смотреть. Короче говоря, никто не чул, все, это премьера. Премьера, да. Ладно. Мы ее выдалим с YouTube. Да. Добра. Што вас больш за ўсё ўражвае ва ўкраіне? Вось што б вы хацелі, каб было такое ў Беларусі, і чаго б не хацелі б, каб было такое ў Беларусі? Дакладна я не хацеў бы, каб было такое ў Беларусі, гэта дарожны рух. Гэта нешта Ты за рулём там? чудовішнае. Да, я там за О. рулём. І тое, як арганізаваны дарожны рух ва ўкраіне, гэта не. Я бы ўсё перарабіў па-іншаму. Па-беларуску. Па-беларуску. Потому што, ну, сапраўды, у параўнанні з беларускімі дарогамі, украінскія дарогі это не дарогі, это так, напрамкі. А беларускі рух дарожны гэта эталонны рух. Я зараз, калі гэтым сутыкнуўся, я гэта разумею. Вось. А што хацелася б змяніць у Беларусі, Як ва як Украине. ва ўкраіне? Свабода. Ну, да, некая там... Свабода, і там па-іншаму ставяцца людзі да ўсяго адбываючагася. То есть, напрыклад, падаткавая сістэма, там падаткавая сістэма не душыць чалавека. Там падаткавая сістэма існуе, каб яго заахвочваць і падтрымліваць. Вось. Ну, і і- шмат такіх аспектаў. Да, шмат. І ў плане музыкі таксама. Мгм. Вельмі лёгка зрабіць канцэрт, вельмі лёгка ўзяць гітару, пайсці ў Львове сыграць на вуліцы. Ніхто да цябе не падыдзе з сілавікоў, да, не скажа ідзі адсюль. То есть вось гэта як бы номенклатурная такая, як бы, як это сказаць? Ну, у нас, да, ўсё так вельмі бюрократычна, Да. ўсё, вот паперкі, Адсутнасць бюрократыі забароны, гэтай вось. там Такой прасцей. кандовы, якая фактычна рубіць усё на корні. Ва ўкраіне ж круты шоу-біз. Такі Мгм. прям такі. Вы не думалі, каб ужо з РСП просто ўзяць туды так уліцца, стаць асобнай адзінкай такой? Ну, як-то не думалі. Думалі? Мгм. І думаем, думаем, да. і вліваемся. Мгм. Вось, то есть, як бы мы на шляху да гэтага робім усё магчымае ад нас залежнае. Ну, украінскага ж РСП няма, толькі беларуская ёсць РСП, Ну, правда? конечно. Ну, таму ім таксама будзе цікава. Я спадзяюся. Яны проста яшчэ не ведаюць, што губляюць. Што яшчэ з чым яшчэ не пазнаёміліся? Вы, дарэчы, Ну, так. едзеце зараз таксама на гастролі, потым і па ўкраіне. Так, у нас Так, потым у нас. канцэрты в Одессе, в Киеве і во Львове. Ну, вось. Таму што мы выступалі ўжо в Киеве, но такім як бы усечаным составам акустычным. Ну, такім. Ну так. Мгм. Вось. А зараз мы будзем выступаць ужо як бы поўным фарматам. Так што я думаю, што украінскія гледачы пазнаёмяцца з нашай творчасцю і ім спадабаецца. Ну, я упэўнена ў гэтым. Давайте яшчэ песенку, а то очень хорошо получается. Прошу. Бег? Бег. Таксама песня з новага альбома. Колькі бегаў, столькі ведаў,
прыгадзіцца гэты бег. Не курыў і не абедаў, а ў красовачках на снег. Эх, кроссовки, очень ловко получается утекать. Ни у берцах, ни у ботах мои ноги не догнать. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Обернулся и увидел за спиной черным черно. И оливки, и маслины, ситуация говно. Вспомнил я, как в первом классе утекал от большунов. На победу я согласен, поражение не мое. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Гэта музычная рубрика «Такого вы не чулі». Гурт «Разбітае сэрца пацана», песня «Бег», якая ўвайшла ў новы альбом «Ашушэнне». Спадзяюся, вы ведаеце, дзе ўзяць ашушэнне. Ну, в сэнсе, дзе спампаваць ашушэнне. Ну, Як где ад- взять як тоже атрымаць Дзе понимаешь? ўзяць таксама таксама. важна. Натуральна. Слухайте, давайте яшчэ крыху пра фільм «Кураж». Вы там зняліся ў галоўных ролях. Вы, калі гэта ўсё пачыналася, натуральна, я так разумею, не маглі уявіць сабе, чым скончыцца, у плане, чым скончыцца кіно, Мгм. праўда? Але калі пагаджаліся на фільм, вось з якімі думкамі ішлі, што гэта мусіла быць па-вашаму? Документальный фильм — это мы просто живем, а камера гэта ўсё фіксуе. Да. Ну, Алексей, спачатку у яго была такая задума зняць фільм дакументальны пра актораў свабоднага тэатра. То есть я пра жыццё творцы у несвабоднай як бы Несвабодных атмасферы, умовах, так, так. у несвабодных умовах. Вось і ніхто не ведаў, чым гэта ўсё скончыцца. Здымкі пачыналіся ў 18 годзе, Да. вельмі даўно. Ну, атрымалася, што як бы кіно нават не зусім пра нас, а пра той час, да, пра пратэсты, а мы толькі як бы героі, якія на фоне гэтых пратэстаў існуюць. Ну, праз нас эта вся гісторыя паказаная. Вось таму што тое, што адбывалася, адбылося, і тое, што камера зафіксавала, гэта самае галоўнае у прынцыпе ў жыцці краіны і ўсіх людзей. І ўжо нашы як бы асабістыя лініі, яны так карацей, тое, што адбывалася, это значна мацней у рэшце рэшт здарылася, чым як бы першасная задумка. Вось. Алексей называе фільм, што гэта фільм пра рэвалюцыю маралі. Вось у чым там рэвалюцыя маралі, па-вашаму? Я думаю, што ён мае на ўвазе, ну, на маю думку, тое, што людзі прабудзіліся, да, у іх нейкае асэнсаванне таго, што ёсць добра, што дрэнна, адбылося. І неабыякавасць з'явілася. Это важная такая сумленне, да. Ты просто бачыш, што робіцца нейкае паскудства і рэагуеш на это. Бо раней не рэагавалі, нават не разумелі, што паскудства адбываецца. Так прапускалі. А тут уже нейкі крытычная маса падышла, і просто людзі не вытрымалі, выйшлі за сваё, за свабоду, за права, да, за справядлівасць просто. Да. То бок гэта ўжо нават не палітычна, а просто, ну,
Мы Як бы хочам сацыяльны, людзьмі да, быць. Вот, да. тоже сацыяльныя ўзрушэнні, сацыяльны ўздым такі адбываўся, і як бы нацыя аб'ядналася. Да, і просто настолькі ўжо відавочна, што это барацьба, ну, просто светлага з цёмным. Ну, як бы, з таго боку яны пытаюцца ўсё это перавярнуць наадварот, але, ну, нармальны чалавек, які ў нармальнай сям'і выхоўваўся, ну, разумее, што такое добра, што такое дрэнна. Ну так, зараз вы адчуваеце сябе турыстамі пакуль у Кіеве, ці вы разумееце, што нейкі пэўны час вам давядзецца там пражыць пэўны кавалак жыцця? Ёсць такое разуменне, але вот я не адчуваю сябе эмігрантам. Ну, я вот, як толькі Сваім? з'явіцца Сваім адчуваеш там сябе, не? Не, я маю на ўвазе, што, ну, эмігрантам, які ўжо пераехаў, ужо Мгм. там нешта там будуе жыццё, мне ўсё роўна такое, я калі што сарвуся хутенька. Сядзім на чамаданах, карацей. Типа Сядзім на таго, да. чамаданах і Сядзім на чакаем, чамадан, так. але не проста сядзім, а як бы робім справу. Так. Чамадан на колёсиках у нас. Да. Наивно сидим и катаемся. То бок, калі што, Беларусь першым рэйсам. Першым рэйсам. Калі будзе толькі пры першай жа магчымасці ўсё Адчыняем шампанскае, адчыняем шампанскае і В вяртаемся. Слухайце, але не падаецца вам, што вот мы так пра это ўсё гаворым, і мы такія наіўныя, насамрэч, такія рамантыкі. Можа быць, это аўтатэрапія такая. Ну, але без гэта, ну, што дэпрэсаваць увесь час. Ну, але накрывае, так, перыядычна? Ну, так, канешне, Хаця хвалім. вы такія людзі, што па вам ніколі не скажа, што вас можа накрыць. Не, ну, Ну, мы накрываем адзін друг друга просто. коўдрай, Адзеялкам. да, мы ў адным хостэле жывем. Ой. Не, безумоўна, канешне, хвалім і ўсё это, але Ну, нас спасае нас да, творчество. выратоўваюць Выцягвае трошки. творчасць, тое, што, ну, заўсёды трэба сваю дэпрэсіўнасць просто працаваць. Калі ты творца, то працуй творча. Калі ты не творца, то ўсё роўна працуй, але знаходзь творчы падыход, знаходзь кайф у тым, што ты робіш. Ну, галоўнае рабіць просто. Наш рэцэпт. Добра, давайте завяршым яшчэ песняй. Вілейка. Вілейка? Да, песня называется «Вілейка», яна таксама ўвайшла ў наш новы альбом. Угу. Пагнали. Прысвячаецца ўсім, хто з вілейкі. І не І только. не толькі. І Ілону Максу тоже. Мінскае мора, зялёны прыбой. Ты моя кошка, а я твой кэтбой. Нам хорошо, мы мурлычем вдвоем. У воду не лезем и йогурты пьем. У гэтай вадзе паўсемесна кручкі. Іх сцерагуць вадалазы качкі. У гэтай вадзе, если доўга ныраць, то можно крючком что-нибудь оторвать. Абсолютно нет работы, $20 на жизнь. Я хороший, что ты за любовь мою держись. Эх, железные копейки, $20 есть пока. Может, съездим у Вилейку, там отличная река. Но не получилось, и что-то не так. Исправить хочу вопиющий бардак. Ты мне не мурлычешь, мурлычу лишь я. От прежней любви лишь одна чешуя. На небе луна, а на ёй Илон Маск. Ему не видать предварительных ласк. И мне не видать, хоть ты криком кричи. Молчу про зарплату, и ты помолчи. Абсолютно нет работы, $20 на жизнь. Я хороший, что ты за любовь мою держись. Эх, железные копейки, $20 есть пока.
Может, съездим у Вилейку, там отличная река. Прямо відаючи, як це бінчик на рану ваша сьогодні присутність тут на Єврораді. Я думаю, що наші слухачі так само вельми раді вас бачити у доброму здраві. Ой, мы Дякую. таксама вельмі рады сустрэчы, любой сустрэчы з нашымі гледачамі, слухачамі, это як таксама бінцік на раночку. Ну так, да. Я нагадаю, што гэта была музычная рубрика «Такога вы не чулі». Гурт «Разбітае сэрца пацана» сёння распавядаў пра сваё жыццё на 2 краіны, а таксама прэзентаваў свой новы альбом «Ашчушчэнне». На ўсіх лічбавых пляцоўках ёсць альбом, Абсалютна на правда? ўсіх, так. Як все нармальныя гурты зараз робяць прылічныя. Ну, РСП не выключэнне. Што ж, заставайцеся з Еўрарадыё. Тут Зміцер Лукашук ужо рыхтуецца да чарговага свайго эфіру, так што будзьце з намі.